Давайте на початку послухаємо слово з Євангелія паводле святого Матвея. Єzus сказав їм: «Глядите, як хто не звел вас, бо многие прийдуть під ім'ям моїм, кажучи, я Христос, і многих зведуть. Ви почуєте про війни і вістки об війнах. Глядите, не полохайтеся, бо так повинно відбутися. Але гэта ще не конец. Бо народ повстане на народ, і королевство на королевство. І у різних місцях узникнуть поморок і землятрус. Усё гэта початок пакутаў. Пасля дадуть вас на утиск і будуть забивать вас, і зненавидять вас усе народи за ім'я моє. Тады шмат хто зневіриться, і будуть видавать один одного, і ненавидеть один одного. І повстане шмат фальшивых пророков, і яны шмат кого звядуть. А з-за того, что поширится беззаконие, любов многих остыне. Але той, хто витриває до конца, буде збавлений. І гэта Євангеліє владарства буде обвешчано по всім світі, на свідчення всім народам. И тады настанет конец. В этой конференции хотел бы приблизить нам те справы, которые найчастей вельми спокойно, але вельми грунтовно разбивают наши сердца, руйнуют наши костелы. Первая конференция – это про грех обыяковости. Сёння мы паразважаем над грахом, які у наш час становіцца ўсё больш распаўсюджаным і небяспечным. Гэта не грэх, які выклікае вялікія скандалы. Не. Пра яго рэдка пішуць у газетах. Ён не заўсёды бачны навокал. Вельмі часта ён не бачны. Гэта грэх абыякавасці. Можна сказаць, што гэта адзін з найбольш характерных грахоў сучаснага чалавека. Гэта хвароба кожнага з нас. Чалавек можа не ненавідзець Бога, але быць абыякавым да яго. Можа не ваяваць супраць касцёла, але жыць так, нібы касцёл яму зусім не патрэбны. Можа не рабіць вялікага зла, але таксама не рабіць нічога добрага. Абыякавасць – гэта не адкрыты бунт супраць Бога. Гэта жыццё так, нібы Бога няма. Нібы Бог нікому не патрэбны. Менавіта таму гэты грэх вельмі небяспечны. І ён таксама вельмі цяжкі. Што такое абыякавасць? Абыякавасць – гэта халоднасць сэрца перад Богом, перад праўдай і перад патрэбамі бліжніх. Гэта стан, калі чалавека ўжо нічога не кранае. Ён чуў Божае Слово і застаецца абыякавым. Ён ведае, што гэтае Слово на мяне Бог кіруе і астаецца абыякавым. Бачыць пакуты іншага чалавека застаецца таксама абыякавым да гэтага. Бачыць зло і на гэтае зло ніякім чынам не рэагуе. Бачыць таксама добро і не падтрымлівае добра. Гэта не моя справа. Гэта справа іх. Абыякавы чалавек паступова губляе здольнасць любіць. Бо сапраўдная любоў заўсёды дзейнічае. Любоў не можа быць абыякавай. Добра ведаем і разумеем, што менавіта любоў з'яўляецца сутнасцю нашай хрысціянскай веры. У сэрцы веры з'яўляецца Бог, які ёсць любоў. У сэрцы практыкі веры з'яўляецца загад любі Пана Бога свайго усім сэрцам сваім, душой сваёй, а ближнего свайго, як самога сябе. У апакаліпсісе Христос звяртаецца да касцёла у Ладыкеі і так кажа: «Ты не холодны і не гарачы. О, каб ты быў холодны альбо гарачы. Але паколькі ты цёплы, я ані гарачы, ні холодны
я выплюну тебе з моих вуснаў. Гэта вельмі моцныя словы. Езус не кажа гэта язычнікам. Ён кажа гэта людзям, якія лічаць сябе вернікамі. І сёння мы, вернікі, пілігрымы, хочам пачуць гэтыя словы. Праблема Ладыкеі, касцёлаў Ладыкеі, таксама як і наша сучасная праблема, не была ў адкрытым адступніцтве ад веры, ад Хрыста. Праблема была ў духоўнай абыякавасці. І было дастаткова таго, што яны мелі. Яны не хацелі нічога больш. Яны перасталі Бога шукаць усім сваім сэрцам. Яны не хацелі развівацца, не хацелі стаць лепшымі для Хрыста. Найбольш небяспечнай формай абыякавасці гэта з'яўляецца абыякавасць да Бога. Гэта адбываецца тады, калі вера становіцца толькі звычкай. Чалавек можа з ранніх гадоў хадзіць у касцёл, можа маліцца, можа прывыкнуць да нейкіх практык, можа называць сябе католікам, хрысціянінам, але Бог ужо не займае галоўнае месца ў яго жыцці. Ён больш не шукае Бога, не слухае яго голасу, не імкнецца пазнаць яго волю. Жыве, канешне ж, з Богам, але так, як бы Бог быў вельмі далёка. Святы Аўгустын казаў: «Пане, Ты стварыў нас для сябе, і неспакойнае сэрца нашае пакуль не спачне ў Табе». Калі чалавек перастае шукаць Бога, сэрца пачынае паступова астываць. Яно становіцца абыякавым, пустым. А сэрца чалавека не можа быць пустым. Калі там няма Бога, любові і добра, калі ўзрастае абыякавасць, у гэтае сэрца ўваходзіць зло, уваходзіць грэх, уваходзіць злы дух і разбівае гэтае сэрца. Другая форма абыякавасці – гэта абыякавасць да бліжняга. Евангелія не дазваляе нам быць абыякавымі. У прыпавесці пра міласэрнага самараніна святар і левіт прайшлі побач з параненым чалавекам. Памятаем гэтую прыпавесць. Яны не зрабілі яму ніякага зла, але і не дапамаглі яму. Іх грахом была менавіта абыякавасць. Часам мы думаем, што для святасці дастаткова не рабіць зла, не грашыць. Але Христос вучыць па-іншаму. Ён будзе пытацца нас не толькі, ці ты не забіваў, ці не краў, ці не чужаложыў, ці не сведчыў супраць бліжняга свайго. Христос будзе нас пытацца, кажучы, ці ты накарміў галоднага, ці наведаў хворага, ці дапамог патрабуючым. Менавіта таму абыякавасць становіцца грахом любові, грахом супраць любові. Любові да Бога, да бліжняга і да самога сябе. Сучасны свет часта спрабуе пераканаць чалавека, што грэх не мае значэння. Сёння шмат хто кажа, шмат хто з нас кажа: усе так жывуць, усе так робяць, гэта нармальна, няма чаго перажываць. Калісьці было інакш, а цяпер змянілася. Паступова чалавек пачынае прызвычайвацца да зла. Тое, што раней не выклікала нейкія дакоры сумлення, ужо цяпер не турбуе. Тое, што раней называлася грахом, пачынае называцца нормай, альбо нечым сучасным, добрым, нават, скажам так, трендавым. Каб не адрознівацца ад іншых, усе так жывуць. Так адбываецца духоўнае асвятленне. Святы Ян Павел II называў гэта грэх стратай пачуцця граху. Перастаем чуць, што мы грашым. Жывем так, як бы не было Бога, Божых запаведзей і цяжкага граху. Калі мы разважаем тэму «Ідзі, адбудуй мой касцёл», то трэба нам звярнуць увагу, што гэтая абыякавасць таксама вельмі моцна забівае любоў у касцёле. Часам абыякавасць праяўляецца ў нашым жыцці, у жыцці вернікаў, парафіянаў.
Чоловік каже, глядячи на некие справи у житті своєї супольності, парафії, це не моя справа. Нехай святар гэтым займаецца, нехай займецца гэта нехта адказны, нехта іншы, але не я. Хто ж я такі? А касцёл гэта не толькі святары, гэта увесь народ Божы, гэта кожны з нас. І мой касцёл, моя парафія, гэта моя справа. Кожны ахрышчаны чалавек нясе адказнасць за жыццё касцёла. І сапраўды так ёсць. Сёння хочам аб гэтым падумаць. Якую адказнасць я нясу у сваім касцёле, у сваёй супольнасці, ці нашоў я яе, у сваёй парафіі, ці яна з'яўляецца сапраўды маім касцёлам, маім домам. Ці я сапраўды прыходжу як свой і ведаю сваё месца. А маё месца знайду толькі тады, калі пачну служыць, калі пачну даваць сябе на карысць супольнасці касцёла. Калі мы становімся абыякавымі да сваёй парафіі, да пакліканняў, да катэхізацыі дзяцей, да людзей бедных, самотных, мы перастаем будаваць касцёл. Больш таго, мы прычыняемся да руйнавання гэтага касцёла. Адкуль бярэцца абыякавасць? Часам яна нараджаецца паступова, з духоўнай стомленасці, можа, з нейкага расчаравання, з пастаяннага жыцця без малітвы, таксама з нашага эгаізму, самалюбства, з пераканання, што галоўнае гэта я сам, маё дабро і мае патрэбы. Чым менш чалавек любіць, тым больш ён становіцца абыякавым. Таму сапраўдным лекам ад абыякавасці з'яўляецца любоў. Любоў ад Бога і любоў ад другога чалавека. Як перамагчы абыякавасць? Перш за ўсё, неабходна нам вярнуцца да Хрыста. Гэта першая ўмова перамагання кожнага з грахоў. Шчырае навяртанне. Споведь таго, што я часамі з'яўляюся абыякавым. А можа, і не часамі. Можа, ўжо нейкі даўжэйшы час. Менавіта ён, Христос, робіць сэрца жывым. Неабходна нам аднавіць малітву, вярнуцца да яе. Таксама навучыцца заўважаць іншых людзей. Заўважаць патрэбы іншых людзей. Глядзіце, калі ласка, наше пілігрымаванне, кручанне разам з'яўляецца такой добрай нагодай, каб заўважыць іншага чалавека, каб падысці, пазнаёміцца, выйсці са свайго акружэння і сапраўды звярнуць увагу на тое, як чалавек мае на імя, адкуль ён сюды прыехаў, чым займаецца. Гэта тое, што з'яўляецца заданнем кожнага з нас. Каб мы не вярталіся адсюль у тых супольнасцях, у якіх прыехалі. Каб мы павялічылі нашыя супольнасці праз гэтыя шчырыя знаёмасці, праз багацце другога чалавека, які ідзе побач. Але трэба яго заўважыць, падысці, паразмаўляць, адкрыць сваё сэрца. Трэба, каб лячыцца з абыякавасці, прасіць Бога аб чулым сэрцы. Святы Францішак Асійскі, пра якога мы разважаем, які сапраўды з'яўляецца правадніком сёлетняй пілігрымкі, стаў святым таму, што дазволіў Богу адкрыць яго сэрца, адкрыць яго вочы на людзей бедных, хворых і адкінутых. Традыцыяй, напэўна, гэта факт падае, што калі Францішак пачаў змяняць сваё жыццё, пачаў звяртаць увагу на іншых людзей. Калі жыў такім багатым сынам сваіх заможных бацькоў, ён не звяртаў увагу на чалавека. Былі слугі, которые прыслугоўвалі, которые выконвалі кожны ягоны загад. А калі пасля палону, які трафіў пасля вайны, вяртаўся ў свой дом, ён заўважыў людзей пракажоных. Сапраўды, першы раз заўважыў тых людзей, которые былі праз супольнасць адкінутыя. Ён падышоў да гэтых людзей, да кожнага з іх, паглянуў у вочы і пацалаваў у руку. Гэта быў той момант асаблівага навяртання сэрца святога Францішка. Убачыць другога чалавека,
таким, яким ён ёсць. Не быць абыякавым. Любоў заўсёды пачынаецца з увагі. Калі хочам навучыцца сапраўды па-хрысціянску любіць, трэба нам знаходзіць час, прысвятаць увагу другому чалавеку, тым людзям, которых Бог нам дае. Калі мы пачынаем бачыць чалавека, мы пачынаем яго любіць. Все святыя мелі адну агульную рысу. Яны не былі абыякавымі. Святы Марцін падзяліўся плашчом жабраком. Святая Тэрэса з Калькуты бачыла Хрыста ў самых бедных. Святы Ян Павел II клапаціўся пра кожнага чалавека. Іх сэрцы былі адкрытыя. Яны бачылі больш іншых людзей, чым сябе, чым свае патрэбы. І адказвалі вялікай любов'ю на Божую любоў. Дорогие браты і сёстры, магчыма, сёння Бог задае кожнаму з нас вельмі простае пытанне. Ці не стала маё сэрца абыякавым? Абыякавым да малітвы, абыякавым да святой мшы, абыякавым да бліжніх, абыякавым да патрэбаў касцёла, абыякавым да ўласнай душы. Калі так, не трэба баяцца. Христос прыйшоў менавіта дзеля таго, каб распаліць агонь любові ў нашых сэрцах. Ён кажа так: агонь прыйшоў я кінуць на зямлю, і як жа хачу, каб ён ужо разгарэўся. Няхай гэты Божы агонь зноў запаліць нашыя сэрцы. Каб мы, вяртаючыся з гэтай пілігрымкі, у нашыя парафіі, у нашыя супольнасці, у сем'і нашыя не былі абыякавымі, как мы умели и хотели любить. Пане Иисус Христе, просим, вызвали нас от холодности сердца. Не дозволь нам быть абыяковыми до Тебе, до збавления своего и своих ближних, и до людей, яких Ты ставишь на нашем життєвым шляху. Дай нам чулые сердце, здольность любить, бачить потребы інших и служить без корысти. Распаліў нас агонь Твоей любові, каб мы ніколі не сталі духоўна цёплымі, але заўсёды імкнуліся да святасці і сапраўды, каб агонь Божай любові палаў у нашых сэрцах. Для каханікі яшчэ адна справа. Другі грэх, который вельмі моцна датыкае сэрцаў нашых, на который таксама сёння хацеў бы звярнуць увагу. Гэта грэх ляноты. Сярод усіх грахоў ёсць такі адзін, які часам застаецца таксама незаўважальным, так як і абыякавы. Пра яго рэдка можна пачуць у свеце сучасным, але пра яго, можа, мала жартуюць, а яшчэ менш, можа, мы баімся гэтага граху. Да гэтага граху мы вельмі хутка прывыкаем. Гэта грэх ляноты. Многія людзі лічаць ляноту дробнай слабасцю характару. Ну, такі маю характар, часамі лянуюся. Нам здаецца, што гэта проста нежаданне працаваць альбо больш адпачываць, чым трэба. Аднак у духоўнай традыцыі касцёла лянота заўсёды лічылася вельмі небяспечным і цяжкім грахом. Святы Аўгустын называе яе хваробай душы людской. Святы Тамаш Аквінскі казаў, што лянота – гэта смутак перад духоўным добром. Чалавек перастае радавацца таму, што вядзе яго да Пана Бога. Гэта лянівы чалавек. Менавіта таму сёння паразважаем таксама над гэтым небяспечным грахом, які можа павольна разбураць нашае жыццё, нашыя унутраныя касцёлы. Што такое лянота? Калі мы чуем слова лянота, то думаем пра чалавека, які не хоча працаваць. Але духоўная лянота значна глыбейшая. Гэта не проста нежаданне нешта рабіць. Гэта нежаданне рабіць добро. Гэта уцёк ад адказнасці. Гэта адкладанне Божай волі на потым. Лянівы чалавек часта кажа так: заўтра пачну маліцца, потым калісьці пайду да споведзі,
Завтра, потым паміруся са сваімі блізкімі, потым пачну жыць лепш. І гэтае заўтра, гэтае потым часта не надыходзіць. Д'ябал вельмі любіць слова пазней, потым. Бог кажа сёння, д'ябал кажа пачакай. Лянівы чалавек не слухае Пана Бога, але слухае д'ябла, который кажа пачакай, не спяшайся. Святое Пісанне шмат разоў папярэджвае перад небяспекай ляноты. У кнізе прытчаў чытаем так. Лянота пагружае ў сон, і душа нядбайна будзе цярпець голад. Гаворка ідзе не толькі пра матэрыяльны голад, але перш за ўсё пра голад духоўны. Чалавек, які не клапоціцца пра сваю душу, паступова становіцца духоўна бедным чалавекам. Езус таксама паказвае гэта у прыпавесці пра таленты. Слуга, які схаваў свой талент у зямлі, быў асуджаны не за тое, што гэта зрабіў, але за тое, што ён не зрабіў нічога добрага, не выкарыстаў гэты талент дзеля Божай хвалы. Гэта вельмі важны урок, который сёння хочам прыгадаць сабе, узяць да сябе, да свайго жыцця. Не толькі зло можа быць грахом. Часам грахом становіцца дабро, якое мы занядбалі. На пачатку святой мшы кажам, спавядаюся перад Богам, што зграшыў я думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Меў магчымасць зрабіць некае дабро, але не зрабіў, таму што не захацелася, таму што лянівы. Найбольш небяспечнай формай ляноты з'яўляецца лянота духоўная. Яна праяўляецца тады, калі чалавек перастае маліцца, калі перастае чытаць Божае Слова, перастае працаваць над сабой, над сваім характарам, гэта значыць перастае спавядацца рэгулярна і губляе імкненне да святасці. Добра ёсць, як ёсць, каб толькі не было горы, але не хачу, нават не думаю, каб было лепш. Спачатку гэта здаецца некай дробяззю, але паступова сэрца астывае. Малітва становіцца цяжарам, імша абавязкам, споведь становіцца непатрэбнай. Так пачынаецца духоўнае засынанне, а лепей сказаць, духоўная смерць. Сёння чалавек, кожны з нас, жыве ў вялікай небяспецы такой ілюзіі занятасці. Усе мы любім апраўдвацца. Мы ўсе гэта робім вельмі часта, свядома ці несвядома, а лянівы чалавек з'яўляецца сапраўды выдатнікам у гэтай справе. Найчасцей мы гэта робім як? Не маем часу. Не прыйдзеш, не зробіш чаму? Таму, што не маю часу. Не памаліўся чаму? Таму, што не маю часу. Не пайшоў на імшу, меў часу. Не дапамог бліжняму, таму, што не меў часу. Гэта найбольшы самападман, які сёння маем, які выкарыстоўваем, каб апраўдаць сваю ляноту. Справа ў тым, што усе мы маем столькі ж сама часу. Паглядзіце, дзень – гэта 24 гадзіны для кожнага з нас. Гадзіна – гэта 60 хвілін для кожнага з нас. Мы маем столькі ж сама часу. Праблема, пытанне ў чым, як ты гэты час выкарыстоўваеш, як яго размяркоўваеш. Мы ўвесь час нешта робім, увесь час нечым занятыя. Чытаем навіны, глядзім відэо, карыстаемся тэлефонам, перапісваемся, але пры гэтым можам занядбаць самае важнае. Чалавек можа быць вельмі занятым і адначасова вельмі лянівым перад Богам. На ўсё ёсць час, акрамя малітвы, акрамя спаткання з Христом. На ўсё ёсць сіла, энергія, як мы кажам, рэсурс. Але калі прыходзіць памаліцца, пасядзець крыху на адарацыі, падумаць, пахіліцца над Божым Словам, стомленасць, няма часу, няма сілы. На ўсё, акрамя духоўнага жыцця. Гэта адна з галоўных пастак сучаснасці. Апраўдываць, што не маем часу,
і звальваць на тое, што заўсёды мы нечым заняты. Бог мае план да кожнага чалавека. У гэта мы верым, але гэты план патрабуе супрацоўніцтва. Пра гэта мы разважалі ў першы дзень. Святы Францішак мог не адказаць на Божы заклік. Ён канкрэтна пачуў: «Францішак, ідзі і адбудуй мой касцёл». Але мог сказаць не. Святы Пётр мог не пакінуць сеткі, не пайсці за Хрыстом. Далей плываць у сваім чоўне, лавіць рыбу. Святая Тэрэса магла таксама не адкрыць свае дамы для бедных. Жыць добра, спакойна. Кожны святы павінен быў перамагчы спакусу, нічога не рабіць, альбо жыць толькі для сябе. Лянота часта хаваецца пад выглядам страху. Можа, часамі ўзнікаюць у нас нейкія натхненні, сапраўды. Трэба ж нешта зрабіць, хачу нешта зрабіць. Але зноwu ж апраўданні. Я не гатовы, я не змагу. А хто ж я такі? А няхай іншы гэтае зробіць. Напэўна, іншыя лепей гэта зробяць за мяне. І так пайшло і паехала, і гэтых апраўданняў можа быць без канца. А ў результаце нічога не зроблена. Добро не здзейснілася. Так чалавек можа страціць вялікія магчымасці, якія дае му Пан Бог. Так чалавек можа забіць вельмі шмат гэтых добрых Божых натхненняў, которые, на жаль, больш могуць не вярнуцца. Як перамагчы ляноту? Перш за ўсё, трэба пазнаць яе. Так як мы казалі на пачатку, трэба прызнацца, што я лянівы чалавек. Я лянуюся. Гэта значыць, паддаюся не толькі слабасці характару. Гэта значыць, свядома і дабравольна апраўдываю сваю духоўную ляноту. На ўсё знаходжу час, акрамя таго, што найважнейшае для мяне, для спаткання з Богам. Можам апраўдываць сябе стомленасцю, адсутнасцю часу, узростам, абставінамі некімі. Усё гэта трэба адкінуць, сказаць у праўдзе: я лянуюся. Але пакуль чалавек не прызнаецца да гэтай праблемы, ён не пачне яе вырашаць. Калі сапраўды Дух Святы асвеціць сэрцы наша, і мы зразумеем, у чым і дзе наша лянота, далей патрэбна дысцыпліна. Без яе нічога не памяняецца. Недастаткова толькі ўбачыць, што я лянівы чалавек. Але мы разважаем, як выходзіць, як перамагаць ляноту. Патрэбна гэтая дысцыпліна. Гэта значыць мой нейкі асабісты план жыцця. План майго дня, план тыдня. Што я хачу рабіць? Зверніце, так мы ў большасці і існуем. Школьнікі, студэнты, гэты план ужо пададзены. Дадзены нам. Мы шукаем, чакаем на пачатку навучальнага года, які будзе план. Бо тады лягчэй жывецца, я ведаю, калі трэба ўстаць, наколькі трэба пайсці ў школу, чи таксама на лекцыі, калі я вярнуся. Людзі, которые ўжо працуюць таксама, гэты план дадзены нам зверху, ад працадаўцаў. Я ведаю, што працую ад панядзелку да пятніцы ад 9 до 18 гадзіне з перарывам на абед. І гэта мой план, который занимае большасць майго жыцця. Пра яго не трэба думаць. Але дысцыпліна застоўваецца на тым, якім чынам я размяркую астатні час. Што зраблю з тым часам, который самому трэба запланаваць. І гэта вельмі канкрэтная справа, якую сёння можам вынесці з гэтых разважанняў, з гэтай канферэнцыі, каб сапраўды перамагаць сваю ляноту. Далей трэба нам сапраўды пачаць жыць гэтай дысцыплінай, паспрабаваць сапраўды на Божую хвалу дзеля ратавання душы сваёй падпарадкавацца гэтаму плану. Святыя ніколі не чакалі настрою. Яны заўсёды жылі і рабілі тое, што павінны былі зрабіць. Маліліся, працавалі, служылі, любілі, нават тады, калі ім не хацелася, а былі ж жывымі людзьмі. І, напэўна, ні адзін раз, ні адзін дзень папросту не хацелася ім памаліцца, зрабіць нешта добрае. І гэтую ляноту перамагалі такой сапраўды сваёй уласнай унутранай дысцыплінай. Касцёл вучыць, што супрацьлегласцю ляноце
з'яўляецца руплівасць. Руплівы чалавек не абавязкова робіць вялікія справы. Ён верны ў малым. І гэтага вучыць нас святы Францішак. Можна сказаць, ён жа ж нічога такога вялікага не зрабіў. Сапраўды, вернасць у малым. Маліцца штодня, сумленна працаваць, выконваць свае хатнія абавязкі, любіць бліжніх, которых Бог мне дае, не адкладаць добра на потом. Менавіта гэта мой план. План маёй святасці, майго ўзрастання ў руплівасці і перамагання ляноты. Дорогие браты и сестры, лянота редко приходит як вялікае зло. Яна прыходзіць вельмі ціха, праз дробныя адкладанні, праз занядбаную один раз молитву, праз нежаданне працаваць над сабой, праз пастаяннае потым, которое мы повторяем. Таму сёння, таксама напрыканцы гэтай канферэнцыі, варта спытацца сябе, што я адкладаю ўжо даўно у сваім жыцці, у сваім духоўным жыцці. Да якога добра Бог мяне кліча, а я не хочу яго выканаць. Дзе я стаў духоўна лянівым чалавекам. Няхай гэтая канферэнцыя дапаможа нам пачуць голас Хрыста, які кажа: прыйшоў час дзейнічаць. Не заўтра, не калісьці, але менавіта сёння. Пане Езу Хрысте, Ты ведаеш нашыя слабасці і нашыя схільнасці адкладаць добро, адкладаць на потом. Вызвалі нас ад духоўнай ляноты. Дай нам руплівае сэрца. Дай нам магчымасць сапраўды выконваць Твою волю. Распаліў нас любоў да малітвы, вернасць у абавязках і мужнасць дзейнічаць. Навучы нас не адкладваць навяртанне на потом, але адказваць на Твою святую волю і Твае заклікі ўжо сёння. Няхай кожны дзень нашага жыцця служыць Тваёй хвале і збаўленню душ нашых. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому.